День добрый, панове! Вёска Вердамичи, Свіслацкі район, Гродзенская вобласць, Рэспубліка Беларусь. Вось расказваю, што калісьці вось на гэтым месцы было шмат крыніц. А ваду з гэтай крыніц пілі тады балцкія плямёны. А на диалектной балтской мове, значит, на литовской, крыніца зовется Вярдзяна. И это место звалось Вярдзяны. Ну, а позднее сюда пришли белорусы, добавили до Вярдзянов свое «чы», и атрымалось Вярдзяничи, ну, а сегодня Вердамичи, Вердамичи. Ну, так что, поважанные, пойдем да попьем водицы с крыніцы, ну и глянем, что тут есть цікавого. Паспрабую і я, панове, водицы тут крынічнай. Вода і сапраўды тут вельмі, панове, смачная ў калодзежы. Ах, і вадзіца. Ну, вось крыніцы здаўна б'юць у гэтым месцы. А вось у летапісныя крыніцы вердамічы патрапілі толькі ўсяго ў 16 стагоддзі, гэта ў 1567 годзе. І згодна перапісу войск Вялікае княства Літоўска, тады вердамічы былі уласнасцю Рыгора Трызны. А Рыгор Трызна, Рыгор Трызна ў войска Вялікае княства Літоўска ставіў аж 22 коннікі. Рыгор Іосифович Трызна, паважанае панства, і он паходзіць з праваслаўнага баярства і адносіўся да гербу Газдава. Ён быў кашталян падляшскі і смаленскі, гэта быў вялікі чалавек. Ну, колькі тут уладарыў, я вам сказаць не магу. Пасля Трызнаў тут ужо пачало уладарыць іншае панства. Такія шляхцічы брадоўскія, пасля смагажэўскія. Ну, а у 19 стагоддзі, недзе на пачатку, наша вердамічы належалі харунжам ваўкавыскага павета Валер'яну Булгарину. А пасля Булгарина тут уже стаў уладарыць суддзя ваўкавыскі Ігнаці Несцяровіч. Але вось, панове, і пры гэтым суддзі Ігнату Несцяровічу, і пры іншых шляхцічах, ну, тут у вердамічах нічога такого асаблівага, значнага не адбывалася. Ну, можа, што і было, але я вось не ведаю. Ну, зусім жа не угледзіш, самі ж знаеце. Справа ж такая. Ну, кажуць, што залаты век у вердамічах тут пачаўся тады, калі, значит, вердамічы вось у Ігната Несцяровіча набылі шляхцічы талочкі. А талочкі былі вельмі старажытнага роду, з роду друцкіх. І вось я хочу сказаць, што гэты род друцкіх, ён такі быў вельмі пладавіты род. І ў 15 стагоддзі недзе друцкіх было вельмі шмат. Ну і каб адрознівацца адным друцкіх ад другіх друцкіх, гэтыя друцкія князі, яны пачалі сабе браць прозвішчы ад той мясцовасці, дзе пражывалі. Дык вось ад маёнтка Талачын, дзе жылі друцкія, яны пачалі называцца друцкія талачынскія. Пасля яны пачалі звацца проста талачынскія, пасля Талачковічы, но пазней Талочка. Ну і вось гэтыя талочкі з Талачына пераехалі сюды на Гарадзеншчыну. Тут ім усё спадабалася, кажуць, вельмі. Яны з сям'ёй сваёй селі вось за стол тут вось у альтаначцы. Ну і вырашылі застацца на Гарадзеншчыне, нікуды адсюль не паехаць.
Ну, а столочина, бувають, хлопці трапляються недренні, я вам скажу, панове. Ну, як казав поет, талачинці не злочинці, добрих справ я не зачинці. П'ють горилку, не хмелеють, ідуть у лазню і не млеють. Ну, так ось гэты талочки, які перебралися з Талачина ось сюди на Городенщину, кажуть, були хлопці такі. Спритні хлопці були. І ось Вердамічі, недзе в 1820-х годах набив собі, гэты, як його, маршалак ваўкавыскага павету Юліян Талочка. Юліян Талочка, ось маршалак, і він, панове, спочатку жив тут недалеко у Янаполі. Ну, але набив в Вердамічі, приїхав сюди ось і настільки вподобав гэту мясціну, ну, знаете, як оно бывает? Вось приедешь куды, и настолько тебе сподобается, что и з'їжджать не хочется отсюда. Ну и рос лес колісьці тут. Так он отправил сюди две сям'ї пригонных своих, гэтых Чижиков и Богдановичев. И гэты Чижик и Богдановичи, они гэты лес карчавали подворенную землю. Ну, а вось лес они карчавали, але старые дрэвы покидали. И покинули гэты колішні дуб, гэтые вось Богдановичи и Чижики. Ну и гэтому дубу, я скажу, может, годов 300. Его некалькі обхватов вось не обхопить. Але не так давно тут по вёсцы вели линию передач и взяли, и гэты дуб спиловали. А гэты дуб, такие дубы старожитные у любой краине лічацца помником природы. И пошкоджение таких дрэў караецца законом. А сярод людей есть такая думка, что дуб таки спиловать – это великий грех на себе взять. Колись старые люди, шляхта, яны шанавалі старые дрэвы і не карчавалі, не зрэзалі іх, а выкарыстоўвалі іх у сваіх парках. І вось Юліян Талочка таксама тут насадзіў у сябе парк. Значыцца, у Вердамічах, і гэты парк ён абнёс такой мураванай сцяною. Вось сяляне з палёў гэтыя валуны прывозілі і будавалі гэтую сцяну вакол парка. Ну і вось і сцяну прыгожу будавалі, і палі ачышчалі ад валуноў. А зверху на гэтай сцяне яны ўклалі такімі востренькімі каменьчыкамі ўсё. Я вось не ведаю, які гэта ў іх раствор такі быў, з чаго, што гэтыя каменьчыкі настолькі моцна тут сядзяць, што іх і зараз праз столькі гадоў не вырваць. Вось абнёсшы свой парк такой сцяною мураванаю, Юліян Талочка пасярод парка насыпаў вось тут вялізную гару. І на той гаре ў 1830-х годах ён пабудаваў шыкоўны дом. Вось у гэты дом ён і пераехаў жыць разам са сваёй любай жонкаю з роду Ельскіх. Пасля Талочкі ще перабудоўвалі гэты свой дом неаднойчы. Яны дабудавалі тут 2 крылы з верандай вялізнаю, з калонамі. А побач яны ще паставілі 3-павярховую квадратную вежу. Ну, адным словам, калі сюды, вось да іх у госці ў Вердамічы, на пачатку чэрвеня 1877 года завітаў наш знакаміты беларускі мастак Наполеон Орда, то дом іхні тут выглядаў вось так. А под самим домом, паважаны, знаходзіліся 2 вялізныя падвалы. Адзін зваўся Вяльможны, другі Ясна Вяльможны. І ў гэтых падвалах захоўваліся бочкі з віном і бутлікі са старкай. Я вось не ведаю, у якіх адносінах быў Наполеон Орда з Юліянам Талочкам, колькі пудоў солі яны разам з'елі. Але думаю, што тут яны паўбочачкі вінца ды бутлік старкі
высушылі. Ну, як самі зразумелі, панове, дом той не захаваўся, а на месцы, дзе былі тыя падвалы і дзе стаяў дом, мясцовыя жыхары робяць свае вось склепы. Ну, а што они там уже захоўваюць, я, панове, вам не скажу. Не глядзеў. Наполеон Орда намаляваў палац, пагасцяваў тут крышачку і паехаў далей сваім шляхам. Ну, а Юліан Талочка застаўся далей уладкоўваць тут сваю сядзібу. Дарэчы, пражыў 94 гады, памёр у 1881 годзе. Ну, а вердамічы па спадчыне перайшлі да ягона сына Эдварда, а пазней да ўнука, якого таксама назвалі Юліан у гонар дзеда. Ну і вось кажуць, што Юліан Талочка запрасіў сюды двух архітэктараў перабудаваць свой дом, гэты Талочкаў. Аднаго з Варшавы запрасіў гэтага, як его, Стрыенскага, а другого з Кракава, гэта Чаевіча. Ну і яны ў 1905 годзе перабудавалі іхні дом гэтых Талочкаў, і ён атрымаў выгляд шыкоўнейшага палаца, паважаныя. Палац Талочкаў, паважанае панства, ён згарэў падчас Першай сусветнай вайны. І з того часу ён не аднаўляўся. І Талочкі перабраліся жыць з палаца ў две афіцыйны вось. І адна з тых афіцыйн ужо у напаўразбураным такім стане захавалася вось і да нашых дзён. Шляхтычы Талочкі былі добразычлівыя людзі. Яны з павагай адносіліся да тых, хто працаваў у іх у маёнтку, і да тых, хто жыў побач. І для сваёй прыслугі яны побач пабудавалі вось гэты дом. І ён цудоўна захаваўся і па сённяшні дзень. І, дарэчы, вось да нядаўнага часу у ім яшчэ жылі людзі. У Талочкаў, паважаныя, тут была вялізная гаспадарка. Тут людзям было дзе працаваць, да і плацілі Талочкі за працу вельмі добра. І вось з тых часоў засталося яшчэ вельмі шмат розных гаспадарчых пабудоў, панове. Тут засталася і кузня, вон там стаіць, тут ёсць шмат розных пагрэбкоў. Але з усіх гаспадарчых пабудоў, паважаныя, выдзяляецца вось гэты свіран. Ну маглі ж пабудаваць проста, з цэглы, там вокны, дзверы і ўсё. Не. Яны падышлі па-мастацку да ўсяго. Яны пабудавалі яго з валуноў, зрабілі такую негатычную аркаду, а пасля набілі вось мясцовых гаршкоў задымленай керамікі і з гэтых кавалачкаў выклалі сцены. Ну, от глядзіце, якая прыгажосць. Ну, адным словам, падышлі да ўсяго, ну, па-сапраўднаму, па-шляхецку.
Быў у шляхцічаў талочак паважаны, тут і свой бровар. Ну што ж это за шляхта без бровара? Ён працаваў яшчэ вось за саветамі, але там за саветамі, вось як памятаеце, пачалася перабудова, сухі закон, ну і тыя хлопцы, які былі спрытнейшыя, давай вось бровар сабе на запчасткі ў гаспадарку расцягваць. Я вось не ведаю, які прыбытак даваў гэты бровар пры саветах, але вось пры талочках ён даваў прыбытак 36 000 рублёў у год. Во, это вялізныя грошы, панове. Карова 3 рублі ўсё каштавала. У талочак паважаныя тут, як у сапраўдных шляхтычаў, было вельмі шмат коней. Тут у іх захавалася нават некалькі напаўразбураных стайняў. А вось тут, на гэтым крузе паважаныя, талочкі абучалі сваіх скакуноў. У Юліана Эдуардовича Талочкі быў сын, вось, які вельмі любіў коні, вельмі любіў ездзіць на конях. І вось, калі ім было 12 гадоў, ён ехаў па парку на кані, конь панёс яго, і ён зваліўся з сядла і упаў вось тут, і разбіўся на смерць. І вось хлопчык загінуў якраз на гэтым месцы. І Юліан Талочка ў памяць аб сыне паставіў тут вось гэты помнік. Раней тут яшчэ стаяў крыж. Але калі да ўлады прыйшлі бальшавікі, то крыж яны, канешне ж, зламалі. Пахавалі хлопчыка на ўскрайку парка і на магіле паставілі вось гэтую капліцу. У стылі неаготыкі на капліцы зверху такі адзін надпіс «Сыну». Але калі сюды прыйшлі бальшавікі, то яны каплічку амаль разбурылі. І адноўлена яна была толькі ўжо ў 1990 годзе, калі мінулі тыя страшныя часы ваінствуючых атэістаў. Вось гэты Вердамаўскі парк паважаны, ён захаваўся толькі напалову. Ён, канешне, не такі, як быў пры талочках сёння, ну, але распрацаваны праект па аднаўленню гэтага парка. Гэты вось парк, ён лічыцца помнікам гісторыі і культуры. Тут расце 47 відаў раслін. І гэты парк лічыцца адным з прыгажэйшых паркаў Беларусі. Вырасце роса
вырастем мы, и нас отшукают слезы, терновые и полыновые, самотные и радостные, теплые и студеные. И про слезы мы убачим свет, белый и черный, темный и небесный, счастливый пекельный. Але вырастет знов роса, и траву отшукає роса, и вырастут наши дети. Вердамовичы, панове, у Талочка перадаваліся выключна па мужчынскай лініі. А тут пражыло 4 пакаленні вось Талочкаў. Апошнім уладаром гэта быў Станіслаў Юліанович Талочка. Ён тут уладарыў до 1939 года. Ну, а ў 1939, як вы ведаеце, у Польшчы, тут на заходняй Беларусі пачалася Другая сусветная вайна. І Станіслаў Талочка пайшоў ваяваць супраць фашыстаў. Ён ваяваў паручнікам у конным палку стральцоў з Ваўкавыску, а пасля Другой сусветнай вайны ён застаўся ў Польшчы і сюды вось на радзіму сваю больш ніколі не прыязджаў. А памёр Станіслаў Талочка ў Вроцлаве ў 1986 годзе. Ну вось, панове, прыйшоў у Вердамовичы, сонца свяціла, а адыхожу, дождж ідзе. О, так і ў жыцці набывае. Бывае сонейка, а там і дождж пашоў. І, здаецца, цябе ўжо нічого не залежыць. От недарэмна нашыя продкі колись казалі: «Маліцесь гараченька да Бога мілога, да Міколы старога, да Юрія святога, каб яны паслалі нам змілаванне». Ну і самі, панове, не губляйцеся. І тады ўсё будзе добра. Да пабачэння!